Здравствуйте. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Паважаныя сябры, урачыстае пасяджэнне Магілёўскага раённага камітэта, прысвечанае гадавіне дня гімна 8А 9 класа, дазвольце аб'явіць адкрытым. Паважаныя сябры, дазвольце мне выступіць з невялікай урачыстай прамовай, прысвечанай святкаванню гадавіны прыняцця агульнакласнага гімна 8А 9А класа. Ура! Паважаныя сябры, паважаныя прысутныя, шаноўныя чальцы Магілёўскага раённага камітэта. Сёння споўніўся 1 год са дня прыняцця тэкста і музыкі гімна 8А класа. Свята гімна 8А класа было уведзенае намі менавіта па гэтай прычыне, таму што мы зацвердзілі тэкст і музыку гімна. Але сама сутнасць зацвярджэння гімна адлюстроўвае, што школьнае самакіраванне, унутрыкласнае самакіраванне, яно мае быць вельмі шырокім. Яно адлюстроўвае асноўныя жаданні, асноўныя меркаванні вучняў з дапамогай прамых выбараў. То бок, сама сутнасць прыняцця гімна, само галасаванне ішло адзінагалосна. Гэта значыць, што ўсе вучні, амаль усе вучні, хто абралі чальцоў класнага савета, якія і зацвердзілі гімн, яны адлюстравалі ў гэтым выпадку меркаванне ўсіх вучняў класа, яны зрабілі вялікі ўчынак для гісторыі, для сучаснай гісторыі 8А класа, 9А, для гісторыі грамады, то бок наша арганізацыя таксама спрыяла гэтаму пытанню. І зараз мы стараемся святкаваць кожны дзень гімна. Гэта ўжо традыцыя амаль ужо знікла, але круглыя, як іх яшчэ завуць даты, мы стараемся святкаваць. І менавіта таму мы таксама не забываем аб гэтым свяце і ведаем, што прыняццё гімна паспрыяла развіццю дэмакратыі, развіццю яднання у 8А класе і зафундаментавала асновы цяперашняга развіцця нашай грамады, развіцця 9А класа.
базар, гэта вучняў грамада, ідеі марусіх базар, гэта вучняў грамада, ідеі марусіх базар, гэта вучняў грамада. Дякую. Таксама неабходна вам сказаць, паведаміць вам тое, што мы з чальцамі Мінскага гарадскога камітэта грамады збіраем подпісы за увядзенне пасады школьнага прэзідэнта, за тое, каб была яна створана ў школе нумар 55 горада Мінска. І мы, я ўжо казаў аб гэтым учора ў Мінскім гарадскім камітэце, на ўрачыстым сходзе, прысвечаным гэтаму, мы ўжо сабралі 74 подпісы. Это вялікая лічба, бо з нашими ресурсами, з нашими магчымасцямі мы сабралі па ўсёй школе. Гэтыя подпісы мы сабіралі па ўсёй школе, сярод 8-х, 11-х класаў, асобная іх роля, так сказаць. Але неабходна не забываць аб тым, што гэты збор подпісаў ішоў вёўся не толькі чальцамі нашай арганізацыі, але і іншымі вучнямі 9 класа, якія у свой час не пажадалі уступіць у грамаду, але зараз нам дапамагаюць у гэтай справе. Можна сказаць, што справа збору подпісаў, справа стварэння пасады школьнага прэзідэнта ёсць справа не толькі грамады вучняў, але і ўсяго 9 класа і ўсёй школы. Таксама гэта можна сказаць. Бо 74 подпісы, якія былі сабраны не за месяц з пачатку збору подпісаў, а яны былі сабраны за 3 дні. За 3 дні. За один дзень яны былі сабраныя ў 9 класе, там 23 чалавекі было сабрана. Большасць астатняя была сабрана ў 8-х і 10-х класаў. Таму неабходна сказаць, што увядзенне пасады школьнага прэзідэнта ёсць вялікая мэта, па-першае, усёй нашай арганізацыі, і па-другое, гэта жаданне, асноўнае жаданне усіх вучняў нашай школы, усёй прагрэсіўнай моладзі школы нумар 55. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Дякую. І апошняе, неабходна сказаць, што сёння ў Магілёўскім райкаме павінна прайсці, або ўжо прайшло некалькі мерапрыемстваў, якія звязаны канкрэтна з святкаваннем Дня гімна. Гэта і фуршэт, і наша ўрачыстае пасяджэнне, і дэманстрацыя. Але дэманстрацыю мы адлажылі да заўтрашняга дня, бо сёння шмат у каго з чальцоў нашага аб'яднання ў Магілёўскім раёне ёсць справы. Пагэтаму мы вырашылі правесці дэманстрацыю заўтра. І, як кажуць чэхі, на завер, у канцы маёй прамовы неабходна адзначыць, што калі вяртацца да сутнасці гімна, да тэксту гімна, неабходна сказаць, што сам тэкст гімна адсылае нас да асноўнага меркавання вучняў да школы. І таксама ў ім фігуруюць такія паняцці, як адданасць вучобе,
апора ў вяках. Такія паняцці таксама. Слаўся школа, наша любимая, адданасць вучобе, апора ў вяках. І таксама утрымліваецца і роля класнага савета ў жыцці. Кожнага класа, у якім развіваецца і пашыраецца унутрыкласнае самакіраванне. Класны савет ёсць сіла вялікая, нам да вучобы паказвае шлях. Дзякуй за ўвагу. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей... Дзякуй. Уважаныя сябры, шановныя госці, дазвольце мне урачысты сход, прысвечаны святкаванню гадавіны Дня гімна, аб'явіць закрытым. Дзякуй за ўвагу.